лістапада 2017 года з кургана славы ў Гомелі дастануць пасланне будучыню нашчадкам, якое было закладзена роўна 50 гадоў таму. Разам з тым у курган пакладуць і новае пасланне, якое мусіць быць адкрытае ўжо ў 2067 годзе. Практыка падобных пасланняў была шырока распаўсюджаная ў Савецкім Саюзе. Што да зместа гэтых капсул з пасланнямі ў будучыню, то яны часцей за ўсё ўтрымліваюць не жывыя думкі людзей тых часоў, а розныя ідэалагічныя установкі, зайздрасць да таго, што мы будзем жыць пры камунізме, што здолеем сустрэць стагоддзі кастрычніцкага перавароту, які тады называлі рэвалюцыяй. А вось зместам новага паслання займаўся гомельскі аддзел ідэалогіі. Па словах галоўнага ідэолага аблвыканкама Ірыны Даўгала, у новым пасланні не будзе ніякіх палітычных матываў, а будуць агульныя пажаданні жыцця ў незалежнай краіне, якая квітнее, у якой ёсць дабрабыт. Ну, карацей, шчасця, здароўя. Таму гэтае пасланне будзе таксама гэткім зваротам з эпохі бесчасоўя, у якім няма часу, няма свежых думак, няма таго, што сапраўды хвалюе людзей. Усё выверана ўжо аддзелам ідэалогіі за вас. Пры гэтым я перакананы, што сапраўды цікава было б, калі ў распрацоўцы гэтага паслання альбо гэтых пасланняў удзельнічаў бы ўвесь горад. Можна было, у прынцыпе, правесці конкурс, сабраць розныя цікавыя ідэі і вось тады ўжо зацвердзіць нейкія, альбо адзін тэкст, альбо некалькі закласці. Напрыклад, зварот ад дарослых гараджанаў, ад нейкіх дзяцей. Было б цікава прачытаць сапраўды праз 50 год. Ідэю збора падобных нефармальных думак гомельцаў у адзін нейкі зварот у будучыню агучыла адна гомельская дзяржаўная газета. Яна запыталася пра думкі гомельцаў, пачала збіраць розныя каментары, але часам там сустракаліся не толькі агульныя зычанні шчасця, дабрабыту, стабільнасці, але і моманты крытыкі, моманты, у якіх людзях выказваліся пра праблемы, якія ёсць у 2017 годзе у Беларусі і родным для іх Гомелі, і тое, што яны хацелі б выправіць у будучыні. Розгалас, які паўстаў вакол магчымага паслання гомельцаў у будучыню, прымусіў і мяне задумацца аб тым, а чаго б я пазычыў, з чым бы я звярнуўся да нашых нашчадкаў, якія маглі прачытаць ліст ад мяне, напрыклад, праз 50 год. У выніку ў мяне паўстаў наступны тэкст. Паважаныя гомельцы, вітаю вас у 2067 годзе. Спадзяюся, што праз 50 год вы ўжо пераўтварылі наш горад і родны край у тое месца, дзе сапраўды хочацца жыць. Што вам удалося пабудаваць грамадства, дзе можна свабодна развівацца і не адчуваць ніякага пераследу, што ваша эканоміка узапраўду працуе. Бо зараз у 2017 годзе справы выглядаюць не лепшым чынам. Мізэрныя заробкі, адсутнасць перспектывы і магчымасці нешта змяніць прымушае вельмі годных і разумных людзей шукаць лепшай долі ў іншых краях. А тыя, хто застаецца, вельмі часта сутыкаюцца ў штодзённасці з такімі цяжкасцямі, якія іншыя грамадствы і дзяржавы больш развітыя за нашыя, ўжо даўно вырашылі. Наш родны Гомель дэфармуецца і ператвараецца ў абсалютова шэры правінцыйны гарадок, а не паўмільённы цэнтр, дзе развіваліся б навукі, узаемадзейнічалі людзі і культуры. У Гомелі нашых часоў інтарэсы бліжэйшага года ў рашэннях гарадскіх уладаў перавагаюць над лагічнымі і разумнымі рашэннямі, якія можна было б прымаць на дзесяцігоддзі. Хацелася б верыць, што ў 2067 годзе вы ўсведамляеце, праз якія памылкі прайшлі папярэднія пакаленні, што вы прыгадваеце памяць нявінна закатаваных людзей, што ў ваш час вартасць чалавечай асобы цэніцца значна больш і не прыносіцца ў ахвяру нейкім часта прывідным ідэям камунізма, стабільнасці, не мае значэння. Я пэўны, што праз 50 год усе беларусы будуць шанаваць тую спадчыну, якая дасталася ім ад продкаў, мову, гісторыю, культуру, бо ў наш час імі грэбуюць і мяняюць іх на культурныя коды іншых народаў. Магчыма, вам удасца вярнуць Гомелю яго на зялёны статус, які мы згубілі за некалькі апошніх дзесяцігоддзяў.
Я ўяўляю Гомель праз 50 год горадам, дзе нарэшце адмовіліся ад практыкі будаўніцтва бетонных раёнаў гета, горадам, дзе дарогі і ўвесь транспарт развіваюцца не толькі дзеля адных аўтаўладальнікаў, а ў гармоніі і ў ліку інтарэсаў усіх. Месцам, дзе шануюць гістарычную забудову і ганарацца ёю. Магчыма, гэта нарэшце будзе горад, дзе ўсе роўныя ў сваіх правах і абавязках, адказныя за будучыню свайго горада і могуць на яе паўплываць. Хацелася б верыць, што сучасныя тэхналогіі не раз'ядналі вас, а дапамаглі дасягнуць сапраўднай незалежнасці Беларусі і пабудаваць грамадства з дастойным узроўнем жыцця. Што праз 50 год наша армія сапраўды будзе стаяць на варце нашай незалежнасці, а не інтарэсаў іншых дзяржаў. Што ў гэтай арміі ў мірны час не гінуць ейныя жаўнеры. Хочацца верыць, што ў ваш час ўзровень агрэсіі праз назапашаныя турботы знізіўся, што вы навучыліся прыслухоўвацца адзін да аднаго, чуць іншыя меркаванні і разам вырашаць уласную будучыню. Можа, у ваш час нарэшце будуць сапраўдныя вольныя выбары, і вы будзеце выбіраць сярод разумных людзёў уладу на ўсіх узроўнях, ад прэзідэнта да мясцовых чыноўнікаў, што да вашага голасу будуць прыслухоўвацца. У любым выпадку шануйце цудоўны Гомель і нашу родную старонку. Я пэўны, што і ў 2067 годзе можна будзе яшчэ смела сказаць, што жыве Беларусь.